Калі хочаш свядома і якасна пражыць перыяд Вялікага посту, я раю распачаць яго ад сустрэчы з Хрыстом міласэрным, каб атрымаць сакраментальную ласку на час велікапостнай вандроўкі па вяртанні Бога ў цэнтр свайго жыцця. Паколькі Вялікі пост – гэта пэўны адрэзак часу, я раю звярнуць сваю увагу менавіта на час. Як ты ім карыстаешся? Чым ты напаўняеш свой час? Колькі даеш часу сабе, а колькі часу прысвячаеш Пану? Ці раптам не марнуеш ты гэтага Божага дару? Раю скарыстацца з таго, што прапануе нам Касцёл у сваёй шматвекавой традыцыі, а менавіта велікапосныя набажэнствы. Упішы гэтыя малітоўныя практыкі ў свой час, і ты адчуеш барву і смак Вялікага посту. Каб прыняць нешта новае, часам трэба зрабіць гэтаму месца ў сваёй штодзённасці. Таму раю перагледзець свой дзень, свой тыдзень і, магчыма, адмовіцца ад таго, што не служыць твайму духоўнаму развіццю, а ў гэтае месца запрасіць нейкую карысную актыўнасць. Мы дзеці Касцёла. Варта ўсвядоміць сабе гэта і паслухаць, да чаго заклікае нас, католікаў, святы Айцец Леў XIV ў гэтым годзе на Вялікі пост. Раю вылучыць для сябе некалькі рэчаў з гэтага звароту, і ты ўжо маеш гатовую праграму на ўвесь Вялікі пост. Дарэчы, я так раблю.